Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння хочу распавесці вось пра такую незвычайную шведскую лесвіцу для спартового гулка. Чым она незвычайная? Тым, што калі я сабе збіраў, камплектаваў свой спартовы куточак, то я шукаў і такія лесвіцы шведскія. Яны ў асноўным драўляныя, 90%, ёсць металічныя. Я шукаў металічную, таму што мне трэба было ставіць яе на двары. Але вось такая лесвіца, менавіта такая, гэта старая лесвіца спартовага гімнастычнага куточка часоў Савецкага звязу, мне трапілася толькі адна. Яна вельмі цікава. Па-першае, што тут адразу зроблены і турнік, і можна 3 хватамі працаваць. Зразумела, з бакоў, прамы і зваротны хват. Потым тут ёсць такая вось дашка. Калі вось трэба прэс пракачаць, то сюды спінкай кладзешся і дастаткова прыемна. Ну, нават і гэта ўсё мне як бы не так уразіла, як уразілі вось гэтыя прыступкі. Таму што яны рухомыя, можна вось паставіў так, стаў на прыступку нагою і за турнік ухапіўся. І потым, калі адпрацаваў, не трэба прыгаць, рабіць кампрэсію на пазваночнік, а стаў на прыступку і спусціўся. Таксама мне падабаецца, калі вось ёсць такая, тут таксама прыступка, і можна прысядаць, каб твае каленкі не пашкодзіць. Тоже за яе 2 рукамі брацца і прысядай сабе па крышку. Вось такая. Ад гэтага боку тут такія ролікі ёсць. Яна такая дастаткова важкая. Вось гэтыя ролікі. І тут нейкі накіроўвачы такі таксама ролик. Ну, гэта хутчэй за ўсё нейкі масаж, а гэта па нечым трэба ездзіць. Ну, гэты уголок гімнастычны, ён не цалкам у зборы. Гэта проста вось турнік застаўся. Гэта мне пан Ігор Жлобін дапамог яго набыць. Таму я гэтым карыстаюся толькі як для прэса, для спінны падставачка. А так вельмі задаволены. Усё зроблена якасна, з такога металу. Тут нержавеючыя балты стаяць. Вось можна розныя скамейкі, калі ёсць такія, што прыкладаюцца для прэсу, прыкладаюцца да шведскай лесвіцы, можна ставіць на любую вышыню. Вось так. Вельмі падабаецца такая зручная шведская лесвіца для занятак спортам. Усім всяго найлепшага, будьце здаровы.